Я вітаю вас, мої юні і дорослі слухачі. І сьогодні я протягую тему сяброўства і буду читати оповідання «Снікерс». Ганка і Людмилка сябрують з першого класу. Як сели 1 вересня за одну парту, так і не разлучаються. Наставница ніколи їх не рассаджвае, потому что дзяўчынкі одна без другой не уяўляюць свайго існавання. Ды навошта іх разлучаць? Паводзіны у сябровак прыкладныя і вучацца яны добра. Ніхто ніколі на іх не паскардзіўся. Дзеляцца Людмилка і Ганка паміж сабой усім, што толькі маюць. Стаяць адна за другую гарою. За 4 гады іх сяброўства па-дзіцячаму прайшло выпрабаванне, загартавалася і ўзмацнілася. Аднойчы тата купіў Ганцы 2 снікерсы. Дзяўчынка адразу адзначыла: адзін мне, а другі Людміле. Як жа я з'ем 2, а ёй ніводнага? Заўтра на перапынку пачастуемся. Яна пакруціла батончыкі ў руках і пашкадавала, што так доўга яшчэ чакаць, пакуль іх з'есці. А потым паклала ў заплечнік. Ганка вучыла урокі, а думкі перабівалі батончыкі. Ад гэтых думак збіралася сліна ў роце. Так ужо хацелася чаго-небудзь смачненькага, салодзенькага, шакаладненькага. Хутчэй трэба легчы спаць, падумала яна. А то не вытрымаю і з'ем свой снікерс. А можа і праўда адзін з'есці? А Люда адкуль будзе ведаць, што ў мяне было 2? Яна яшчэ са мной і сваім падзеліцца. О, так і зраблю. Дзяўчынка дастала батончык, зняла абгортку і з асалодай адкусіла кусочак. Прыемна захрумсцеў смажаны арахіс, салодка раставалі карамель і шакалад у роце. Якая смаката, якая асалода, шаптала дзяўчынка і адкусвала раз за разам батончык. На перапынку наступнага дня Ганка дастала снікерс і працягнула Людмілцы. На, гэта табе, моя мілая сябровачка, шчыра сказала яна. А ў цябе ёсць? Здзіўлена зірнула на яе Люда. А ў мяне няма. А ты свой з'ела, дагадалася сяброўка і адкусіла кусочак батончыка. Ганка маўчала. Дык скажы, моя хітрая Ганулька, ты свой снікерс з'ела? Раз за разам, кусаючы батончык, дапытвалася Людмілка. Ганка ўпарта маўчала, а толькі здзіўленымі вачыма пазірала на Люду, бо ў тае заставалася ўжо менш палавіны батончыка, і яна нават не думала з ёй дзяліцца. Ганулька моя шчодрая, ці ела ты снікерс? Спытала знямоглая ад маўчання сяброўкі Люда і запіхнула ў рот апошні кусочак снікерса. Ела, нарэшце насупіўшыся, выціснула з сябе Ганка. І я свой з'ела. Дзякуй табе, моя сябровачка, сястрычка. Прамяніста усміхнулася Люда і пяшчотна абняла Ганку. Вось такі малюначак я намалявала да гэтага апавядання. І я жадаю вам прыемных уражанняў і ўсяго найлепшага. Да новых сустрэч!